Між тым, сёння свае 55-е народзіны адзначае праваабаронца Леанід Судаленка. На вялікі жаль за кратамі, таму што, нягледзячы на магчымасць эміграваць, дапамагаў адстойваць людзям свае правы. Вітаю, шаноўнае спадарства, гэта студыя Белсат. З вамі Вітаў Ціўчык. Запрашаю. Два десятигоддзя амаль я посвятил свое життя теме обороны правоў чалавека. І я ще раз кажу дякую тим, хто підтримував і підтримує мою сціплую діяльність. Подъехали два буса. Один из них вышли люди с оружием. Один был человек с, по-моему, дробовиком. И ходил, чтобы мы разошлись. Ряд решений по минимизации воздействия на экономику санкций Запада. Но посмотрите на своих сотрудников на предприятиях. У меня есть информация, что мерзавцев несколько там еще кое-где остались. Ён не кідаў у бядзе людзей. Яго кінулі за краты. Сёння сваё 55-годдзе адзначае адзін з найбольш вядомых праваабаронцаў Беларусі Леанід Судаленка. Старшыню гомельскага аддзялення «Вясны» вінавацяць у гэтак званым фінансаванні пратэстаў. Разам з ім на лаве падсудных Таццяна Ласіца і Марыя Тарасенка. Ужо зараз з намі на сувязі калега Леаніда Судаленкі, праваабаронца Васіль Палякоў. Спадар Васіль, вітаю вас. Добрый вечер. У гэты дзень хочацца ўзгадаць добрым словам Леаніда Судаленку. Што гэта за чалавек? Леонид – это вельмі надзейны чалавек, надзейны сябар. Я з ім знаём ужо больш за 20 гадоў, і за ўвесь гэты час не было выпадкаў, калі б ён падвёў. Ну, дарэчы, сёння мне атрымалася яго пабачыць, калі вялі ў зале паседжанняў, судовых паседжанняў. Я з ім павітаўся і павіншаваў з днём народзінаў, хоць на вялікі жаль, працэс закрыты і ў зале не пускаюць. Ці хоць нешта ён перадаў вам на волю, неяк адказаў? Ну, ён меў магчымасць толькі павітацца і толькі памагаць рукой, не больш за тое. Спадар Васіль, ведаю, што спадар Леанід таксама дасылае лісты на волю, у тым ліку вам. Скажыце, калі ласка, у якім ён стане? Вось вы сёння яго бачылі таксама, як ён выглядае? Ён знешне выглядае добра, але крыху стомлены твар, таму што гэта вельмі складана знаходзіцца ў ШІЗА і кожны дзень яшчэ прыязджаць на суд. Сёння таксама, вось, як вы кажаце, дзень народзінаў у чалавека, а ў яго судовае паседжанне, прытым закрытае ад грамадскасці паводле хадайніцтва пракурораў Фартушняка і Вішнякова. Суддзя Салоўскі зрабіў гэтае паседжанне закрытым. Як сам пісаў спадар Леанід, цёмныя справы робяцца за закрытымі дзвярыма. Так, безумоўна, тут абсалютна законную праваабарончую дзейнасць зрабілі незаконнай, ну і, адпаведна, яны не хочуць, каб грамадскасць бачыла, наколькі штучнае абвінавачванне, наколькі няма падставы для таго, каб людзі сядзелі і да суда, і пасля выраку суда. Гэта людзі, якія заслугоўваюць свабоды і ўзнагарод, а не пераследу ў судовым парадку. І у кожным лісце, я, дарэчы, атрымаў ужо 62 лісты ад Леаніда. Ён піша і у тым ліку і пра свой настрой, і пра свае планы. Усё ж такі гэта аптыміст па жыцці, і, безумоўна, ён жыве будучым Беларусі, а не тымі праблемамі, з якімі сутыкнуўся зараз і тут. Сёння Леаніда Судаленку віншуюць праваабаронцы і неабыякавыя людзі з усяго свету. Узгадалі вы, што гэта чалавек, які дастойны ўзнагароды. Нагадаю, што вось акурат у 19-м годзе атрымаў ён узнагароду, вельмі прэстыжную французскую ўзнагароду «Свабода, роўнасць, братэрства». Чалавек, які мае, вось, скажам так, такое прызнанне, напрыклад, у той самай Францыі. Мог бы, падаецца, спакойна паехаць туды жыць, але ўсё ж такі выбраў застацца на Беларусі, каб дапамагаць сваім грамадзянам.
Так, гэта быў свядомы выбар. Безумоўна, мажлівасцей і сувязей было больш чым дастаткова, каб паехаць, каб атрымаць нейкую падтрымку, каб атрымліваць нейкія кансультацыі, дапамогу і так далей. Але Леонид быў на сваім месцы, ён заўсёды казаў, што я жыву ў гэтай краіне, я працую на гэтым месцы, і тут я адчуваю сябе утульна і адчуваю сябе неабходным для людзей, які звяртаюцца, і неабходным для таго, каб Беларусь паляпшалася, каб тут працавалі правы чалавека, каб тут паважаўся закон. На вялікі жаль, гэтага пакуль няма, але тая справа, якую рабіў і працягвае рабіць Леонид, яна дасць свой плён. Тыя выпрабаванні, якія выпалі на лёс Леонида, гэта выпрабаванне дзеля будучай Беларусі, таму што все бачаць, наколькі бессэнсоўныя прэтэнзіі, абвінавачванні, наколькі не зразумелым з'яўляецца тое, што прыстойныя людзі апынуліся на лаве падсудных. У справе Леонида Судаленкі, Тацяны Ласіцы і Марыі Тарасенкі збіраюцца апытаць 61 сведку. Завялі там ажно 79 тамоў крымінальнай справы, проста ўвогуле нейкая крымінальная бібліятэка супраць праваабаронцы. Чаму ўвогуле, на вашу думку, улады так, чаму тыя, хто ўтрымоўвае ўладу, вось так моцна за яго ўзяліся? Ну, таму што тут атрымалася наступнае. Калі праводзілі ператрус на пачатку студзеня 2021 года, яны ўсе працоўныя тэчкі Леонида забралі з сабой. І потым ужо на падставе гэтых тэчак пачалі ствараць так званую справу Леонида Судаленкі і валанцёрак, які працавалі разам з Леонидом. І адпаведна у іх шмат атрымалася папер, і было шмат людзей, якія звярталіся, і шмат справ гэтых людзей, ну і можна было дасылаць кожнаму нейкую позву і выклікаць у суд. Ну, дарэчы, калі вялося следства, ну, некалькі разоў больш было сведак, а потым яны ўжо адабралі толькі 61 сведку. Дарэчы, не ўсе прыходзяць на суды, нехта спасылаецца на хваробу, хтось ужо з'ехаў з Беларусі, па гэтаму, ну, 61 сведкі не будзе ў судах. Ну і наколькі ведаю, у Леонида, як ён пісаў у лістах, нема у большасці выпадкаў прэтэнзій да людзей, якіх выклікалі, таму што яны казалі пра тое, што было насамрэч. Яны казалі, што атрымалі дапамогу, яны казалі, што Леонид напісаў скаргу, нічога не выдумляючы. Поэтому справа в любой цывілізаванай краіне, дзе працуе закон, ну, гэта не справа судовая, гэта справа праваабарончая, справа аб тым, як працуе праваабаронца, а не аб тым, як нейкі чалавек парушае законы. Тое, што называюць так званым фінансаваннем пратэстаў, гэта менавіта праваабарончую дапамогу Леонида Судаленкі тым, хто прасіў яго гэтай дапамогі, таксама дапамогай у пакрыцці штрафаў. Такое пачуццё, што вось гэты фартушняк, Вішнякоў, таксама іншыя прадстаўнікі гэтай сістэмы проста хочуць крыміналізаваць любую дапамогу людзям. Ну, гэта не іх рашэнне, яны тут выканаўцы, і, безумоўна, суддзя, які зараз знаходзіцца па іншы бок, які быццам бы ад імя дзяржавы разбірае гэтую справу, ну, ён зноў жа выканаўца, у яго загадзя вызначаныя межы і загадзя вызначаны вырак. Пагэтаму казаць пра нейкіх людзей, што яны вось тут уплываюць, нешта імкнуцца давесці, ну, не зусім правільна. Поэтому і суд зрабілі закрытым, каб не было бачна, што ўся гэта справа нічога не каштуе, яна прыдуманая. Фактуры так шмат, у тым сэнсе, што была рэальная дзейнасць, яна была і вялася шмат гадоў.
па гэтаму спраў шмат і папер шмат і скаргаў шмат, але гэта не тыя доказы, якія сведчаць аб вінаватасці чалавека. Ты больш пра нейкае фінансаванне пратэстаў. Гэта рэальная дапамога рэальна пацярпелым людзям. Спадар Васіль, дзякую вам вялікі за гэтую размову. Васіль Палякоў, праваабаронца, калега Леаніда Судаленкі, які знаходзіцца дагэтуль у зняволенні, сёння адзначае сваё 55-годдзе, вядомы праваабаронца ў нашай краіне. Яму закідаюць такое абвінавачванне, што нібыта ён фінансаваў масавыя беспарадкі. Насамрэч гаворка ідзе толькі пра тое, што ён як праваабаронца дапамагаў людзям змагацца з гэтым беззаконнем, якое робіцца ў нашай краіне. І вось так паставіліся да праваабаронцы. Ну а што казаць, калі кажам, што вось нейкія людзі не вінаватыя, толькі выканаўцы, хтосьці толькі выканаўца, а хтосьці адарваныя ад сям'і, сядзіць у зняволенні незаконна. Ну, такая вось сітуацыя спадарства. Між тым, да віншаванняў спадара Леаніда далучаецца таксама наша журналістка з Гомля Ларыса Шчыракова. Давайте паслухаем. Вялікі жаль, знаходзіце зараз у турме, але дазвольце падзякаваць вам, што вы ёсць, а таксама выказаць вам сваё захапленне. Ну, перадусім, я захапляюся тым, што вы шматдзетны бацька, што вы выгадавалі такіх файных 4 сыноў, што вы вельмі клапоціцеся пра іх, што вы вельмі ампантаны вашай сям'ёй. Шмат разоў вы мне распавядалі, якая у вас жонушка, якія у вас дзеці, як вы іх выхоўваеце. Таксама дазвольце выказаць сваё захапленне вашым працагалізмам, таму што, я ведаю, што вы 7 раніцы, там цалкам працоўны дзень знаходзіліся на сваім працоўным месцы і займаліся там праваабаронай і проста велізарны аб'ём працы выконвалі. Вы чалавек добры, з добрым сэрцам, які ніколі не праходзіў паўз чужое гора. І сколькі разоў вы арганізоўвалі кампаніі дапамогі людзям, якія па нейкіх прычынах апынуліся ў цяжкой жыццёвай сітуацыі, апынуліся ў бядзе. І па іроніі лёсу вам нават адзін з нібыта злачынных эпізодаў, які вам ставяць зараз у віну, это тое, што вы летась мінулай восенню дапамаглі шматдзетнай сям'і палітзняволенага Кавалёва, вы прывезлі ім машыну дроваў, а цяпер вам гэта ставіць у віну, нібыта вы такім чынам фінансавалі так званыя масавыя беспарадкі. Што вы чалавек прынцыпаў, што вы чалавек, які адданы прытрымліваецца сваіх каштоўнасцяў, таму што ні для каго не сакрэт, што у вас была магчымасць пазбегнуць арышту, і вы маглі проста пакінуць Беларусь і такім чынам не апынуцца ў турме. Але вы так не зрабілі. Але вы свядома выбралі турму. Таму што, з аднаго боку, вы былі перакананы, што ніякай супрацьпраўнай дзейнасці вы не рабілі, што ўсё, чым вы займаліся, гэта была звычайная класічная праваабарончая дзейнасць. А з другого боку, вы засталіся і захацелі і з'яўляецеся для нас такім маральным аўтарытэтам, як чалавек, які, нягледзячы на ціск, нягледзячы на небяспеку, працягвае рабіць тую справу, якую